Один, два, три, один, два, три. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ой, вам подобается мой танец? Дякую. На кого я подобная? Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Яна. Один, два, три, один, два, три. Привитание, сябровка. Новый танец репетируешь? Уже одрепетировала. Откажи, Рыся, кого я тебе сегодня нагадываю? Мою сябровку Яну. А кого повинна нагадувати, Рмау? Ну, погляди уважливо, якого кольору у мене сукенка. Ну, жовтого. А прическа у мене якая? Пригожая. Дякую, відомо. Але я не про гэта пытаюся, Рыся. А про что, Рмау? Я менавіта з такой прической и менавіта у такой сукенцы и с таким танцем, кого тебе нагадываю. Яна, перестань говорить загадками. Я не ведаю, кого повинна отгадать. О, шкода. Коли ты не здогадалася, Рыся, значить і детки не здогадаються. Атрымліваецца, я дрэнна падрыхтавалася. Яночка, не расстроивайся. Ты лепш дай нам с детками подсказку. Мы поспробуем здогадаться яшчэ раз. Подказку? Добра. Зараз подумаю. О, вспомнила. Слухайте загадку. Слухаем уважливо, Рмау. І глядзіце на мяне. Глядим. У роснай траве ліхтарык гарэў. Потым пацямнеў, патух і пераўтварыўся у пух. Рмау, ліхтарик, які ператварыўся ў пух? Ну, Рыся, ну. Да не, нічога ў галаву не прыходзіць. Гэта нейкае чараўніцтва? Ой, ніякага чараўніцтва, Рыся. Не, я не здагадваюся. І дзеткі таксама. Давай яшчэ падказку, Яночка. Зараз подумаю. О, придумала. Цяпер вы дакладна здагадаецеся. Слухаем ва ўсе вушкі, Рмау. Жоўты ён і сыпкі у двары насыпаны. Калі хочаш, можаш браць ды гуляць. Рмау, я ведаю. Ну, нарэшце. Ты, Яночка, показывала нам маленькое кураня. Ай, Рыся, ну пры чым тут кураня? Як пры чым? Кураняты, калі бегаюць па двары, быццам жоўтыя шарыкі рассыпаныя. І з імі можна гуляць, Рмау. Усё як у тваёй загадцы. Але я загадала не кураня. Тады давай яшчэ одну падказку, Яна. Добра, зараз. О, вось, успомнила. Толькі больш падказваць не буду. Рмау, не хвалюйся, Яночка. Цяпер мы абавязкова здагадаемся. У агародзе ля дорожкі стаіць сонейка на ножцы. Жоўтыя праменьчыкі палаюць, але не апякаюць. А, Б, В, Г, Д, Е. Вітаю усіх, сябры мае! Добрый вечер, Коска. Привітанне. Як ты своечаслова, сяброўка. Мы тут угадываем, кого Яна представляе. Ой, дык гэта ж відавочна. Наша Яночка сёння дзьмухавец. Ура! Правильно! Рмау, Коска, пачакай. А як ты здагадалася? Яна нам і загадкі загадвала, і танцавала. А мы ўсё роўна не дадумаліся. Шчыра кажучы, мне дапамагла моя энцыклапедыя. Як гэта? Да я прачытала, што сёння адзначаецца дзень дзьмухаўца. Так, Коска! Вось я і вырашыла усіх павіншаваць. Апранулася, як дзьмухавец. І танцам показывала, як з яго пух ляціць. Дзякуй за віншаванне, Яночка. Мне вельмі падабаюцца гэтыя кветкі. І мне. Дзьмухаўцы, думаю, усім падабаюцца, калі ў іх нават асаблівае свята ёсць. Сябры, а вы ведалі, што дзьмухаўцы гэта вельмі пунктуальныя кветачкі? Рмау, гэта як? Яны раскрываюць свае пялёсткі роўна ў 6 гадзін раніцы, а закрываюць у 3 гадзіны дня. Па іх можна гадзіннікі звяраць. Здорава!
далёка не ўсё, чым славяцца жоўтыя сімпатычныя кветачкі. Рмал, а чым яшчэ? Раскажы, коска. Нашы продкі рабілі з дзьмухаўцоў лекі ад самых розных хвароб. Ого! Ніколі не думала, што сціплыя кветкі на самой справе сур'ёзныя лекавыя расліны. За сваю жыватворную сілу дзьмухавец, вядома яшчэ як бабуліна трава, назваўся эліксірам жыцця. Але зараз, напэўна, лекі з дзьмухаўцоў не вельмі папулярныя. Затое зараз з кветак робяць варэнне, салаты, а з каранёў гатуюць напой, які нагадвае каву. Ён падбадзёрвае, напаўняе энергіяй і жыццёвай сілай. А яшчэ дзьмухаўцы такія прыгожыя. Яны быццам кавалачкі сонейка, радуюць нас кожную вясну. Рмал, Яночка, якая ты малайчына, што вырашыла павіншаваць нас з днём дзьмухаўца. Заўтра абавязкова пойдзем і палюбуемся гэтымі цудоўнымі кветачкамі. І зробім прыгожыя сонечныя здымкі. А ты, Яночка, пакажаш дзьмухаўцам свой танец. Упэўнена, ім спадабаецца, Рмал. Эх, шкада, што зараз дзьмухаўцы адпачываюць. Яны проста паказваюць усім дзеткам прыклад, што класціся спаць трэба своечасова. Малайцы, дзьмухаўцы. Але і нам трэба адпраўляцца адпачываць. Але мы яшчэ паспеем паглядзець мультфільм. Паспеем! Глядзім, сябры. А зараз, сябры, час рыхтавацца да сну. Бо у вас, мае кветачкі, вочкі закрываюцца, як пялёсткі ў дзьмухаўцоў. Ой, і праўда, мы за дзень стаміліся. Так што чысцім зубкі і мыем тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя кодрачкі. Рмал. Цікавых сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.